Схожа, што сталічнай камандзе канчаткова набрыдла роля найгоршага клуба лігі. Грызліс такі абмянялі яшчэ адно звяно са свайго калішняга зорнага трыа, але не тое. А вось галоўны абмен сёлетняга дэдлайна, на які чакалі літаральна ўсе, так і не здарыўся. Шаноўнае гаспадарства, вітаю! З вами Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Вось і прамінула першая палова апошняга месяца гэтай зімы. А гэта значыць, што прыйшоў час абмеркаваць з вами найбольш цікавую падзею пачатку лютага ў Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. А менавіта дэдлайн абменаў. Ну што, пагналі! Нагадаю, што кожны год у першай палове лютага у NBA надыходзіць дэдлайн абменаў. Крайні тэрмін, калі каманды могуць абменьвацца паміж сабой гульцамі. Традыцыйна найбольшую актыўнасць клубы пачынаюць праяўляць за некалькі дзён да дэдлайна, а яе пік часта прыпадае на апошнія гадзіны ці нават хвіліны гэтага тэрміна. Сёлетні трейд-дэдлайн наступіў 5 лютага о 23 гадзіне за беларускім часам. І вось чым ён запомніўся найбольш. Схожа, што сталічнай камандзе канчаткова набрыдла роля найгоршага клуба лігі. Бо інакш патлумачыць проста-такі анамальную актыўнасць Wizards на рынку гэтай зімой я ніяк не магу. Спачатку, месяц таму, чараўнікі выменілі сабе зусім яшчэ нядаўна франчайз гульца Атланты Трэя Янга, аддаўшы за яго Хоўкс на фоне незадаволенасці апошняга усяго толькі глыбокага ветэрана і малавядомага ралевіка. А ў лютым зэканомленыя падчас абмена Янга актывы уклалі ў набыццё яшчэ адной, хоць і такой жа спрэчнай, зоркі лігі. Так, за дзень да дэдлайна абменаў стала вядома пра пераход у Вашынгтон нападаючага Далласа, калішняга чэмпіёна NBA і аднаго з найлепшых моцных форвардаў мінулага дзесяцігоддзя Энтані Дэвіса. За ягоны пераход аддалі вельмі шмат. Цэлых 5 пікаў на будучых драфтах розных гадоў. А гэта значыць, што стаўка кіраўніцтвам Wizards была відавочна зробленая на магчымасці перамагаць ужо ў наступным сезоне. Бо ў гэтым ні Янг, ні, верагодна, Дэвіс за сталічны клуб не згуляюць. Не ведаю, ці дазволяць гэтыя крокі Вашынгтону пазбавіцца ад звання найгоршага клубу NBA, але ж хаця б паспрабаваць пазмагацца за першы за 6 гадоў выхаду плэй-оф яны могуць. І нават мусяць. Інакш невядома, як надоўга новаатрыманыя зоркі затрымаюцца ў сталіцы. Пакуль усе абмяркоўвалі і, будзем шчырымі, чакалі на абмен Мемфісам Джа Марэнта, яны зрабілі нешта зусім іншае і, на мой погляд, цалкам непрадказальнае. Грызліс такі абмянялі яшчэ адно звяно са свайго калішняга зорнага трыа, але не тое. Так, за дзень да дэдлайна абменаў у выніку вялікай здзелкі быў адпраўлены ў Юту Джаран Джексон-малодшы. Кошт, які Джаз аддалі за аднаго з найлепшых абарончых гульцоў апошніх гадоў, яўна сігналізуе пра тое, што перыяд перабудовы для іх сканчаецца. І сканчаецца ён вельмі перспектыўным фронткортам. А вось для Мемфіса ён, відаць, толькі пачынаецца. Адносіны Джаз з кіраўніцтвам, трэнерскім штабам і сукаманднікамі працягваюць пагаршацца ледзь не з кожным днём. Таму тое, што яго не абмянялі цяпер, далёка не ягоная заслуга. Па інфармацыі розных крыніц, ці тое зацікаўленых у паслугах таксічнага Марэнта увогуле не знайшлося, ці тое патэнцыйныя пакупнікі самі патрабавалі ад Мемфіса дадаць да магчымай угоды драфт-пікі, а не прапаноўвалі ім свае. Але мне здаецца, што Джа ўсё ж такі наўрад надоўга затрымаецца ў Тэнесі. Бо ў кіраўніцтве Мемфіса наўрад ці знойдзецца вар'ят, гатовы будаваць новую каманду вакол сённяшняга Марэнта. Так што, чакаем лета.
Яшчэ адной камандай, якая верагодна будзе сыходзіць у перабудову пасля сёлетняга дэдлайна абменаў, стала Лос-Анджелес Кліперс. Каталізатарам гэтага стала нечаканае і для інсайдераў і аналітыкаў, і для кіраўніцтва клуба патрабаванне абмена ад зорнага абаронцы Джеймса Хардена. Па чутках 36-гадовы ветэран на фоне індывідуальна найлепшага свайго сезону за астатнія 6 гадоў хацеў гэтым летам атрымаць кантракт на 2 гады, тады як няўпэўненыя ў форме і кандыцыях гульца Кліперс гатовыя былі прапанаваць яму толькі аднагадовае пагадненне. Пакрыўджаны барада захацеў сысці, што каліфарнійская каманда яму хуценька і арганізавала. Абмяняўшы яго ў Кліўленд на Дарыуса Гарланда і пік другога раунда драфта. Гэтая падзея, у дадатак да зусім ужо няўдалага старту гэтага сезона, відаць, адкрыла вочы кіраўніцтву Кліперс на рэальны стан справаў у іхняй ветэранскай багне і, верагодней за ўсё, падштурхнула да яшчэ больш моцных зменаў. Яны абмянялі свайго стартавага цэнтравога івіцу Зубаца ў Індыяну на пару гульцоў памаладзей і ажно 3 драфт-пікі. А таксама злілі кантракт і так фактычна адлічанага імі Крыса Пола. Па чутках, будучыня Кавая Ленарда будзе вырашацца гэтым летам. І нешта мне падказвае, што праходзіць яна будзе па-за межамі Лос-Анджелеса. А вось галоўны абмен сёлетняга дэдлайна, на які чакалі літаральна ўсе, так і не здарыўся. Яніс Андэтакумба застаўся ў Мілуокі. А Бакс зрабілі выгляд, што ніколі насамрэч і не збіраліся абменьваць сваю грэцкую суперзорку. Мол, гэта ўсё быў прыкол такі. Так гэта насамрэч ці не, мы можам даведацца ўжо гэтым летам. Ці не даведацца. Але адно вядома амаль дакладна. Незадаволенасць Яніса камандай відавочна расце і рана ці позна можа такі дасягнуць сваёй крытычнай масы. Вось такімі былі, на мой погляд, найбольш значныя пераходы сёлетняга дэдлайну абменаў у Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. А які трэйд гэтага лютага вы лічыце найбольш удалым і чаму? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэтае відэа рэпостам. А з вамі быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекту, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі і хай будзе баскетбол!